Абыякавы – гэта прыметнік, які перакладаецца на рускую мову як безразлічны. Гэта значыць такі, які не праяўляе цікавасць, удзелу або эмоцый да каго-небудзь ці чаго-небудзь. Таксама можа апісваць нешта, што не выклікае цікавасці, напрыклад, абыякавы выгляд. У рускай мове сінонімамі будуць равнадушны, безразлічны, безучасны. Значэнне, які не цікавіцца, не спачувае, спакойны, не рэагуе. Прыклады выкарыстання. Абыякавы глядач, равнадушны зритель, абыякавы тон, безразлічны тон. Шануйце беларускую мову.